У Міжнародны дзень абароны дзяцей у Віцебску дзеці намалявалі эмблему гэтага свята на асфальце, паўдзельнічалі ў віктарынах і конкурсах і выпусцілі ў неба дзесяткі паветраных шароў. Наша здымачная група на ўласныя вочы ўбачыла, было цікава і весела. На один дзень галоўная плошча Віцебска, плошча Перамогі, ператварылася ў месца дзіцячых забаў. Свята для будучых ратаўнікоў і вартавых дарожнага парадку арганізавалі супрацоўнікі ДАІ і МНС. Тут можна было паўдзельнічаць у віктарынах і конкурсах і атрымаць салодкія падарункі. Прымерыць форму пажарнага і зайсці ў дымакамеру, пазнаёміцца з чатырохногім ратаўніком Прадай і на хуткасць сабраць аўтаномны пажарны апавяшчальнік. А яшчэ ратаўнікі падвялі вынікі конкурсу на лепшае афармленне дзіцячых калясак і веласіпедаў. Але самае галоўнае і школьнікам, у якіх якраз пачаліся летнія канікулы, і іх бацькам яшчэ раз нагадали про бяспеку. Нет ничего дороже человеческих жизней и жизни наших детей. И сегодня дети учатся, как правильно себя вести, как собрать извещатель, пожарный извещатель. Целый ряд конкурсов интересных проходят по защите и по обучению жизнедеятельности. И в этом году мы также не оставим без внимания вопросы безопасности. Наши работники будут и в семьях, воспитывающих детей, и в учреждениях образования, и в оздоровительных лагерях. Наша общая задача, чтобы дети жили в безопасности и были окружены вниманием и заботой. Концерт творчих коллективов Витебска, показательные выступления юных ратовников пожарных и знакомство со специальной техникой. Дети поставили организаторам головную отзнаку. Свято удалось. Я познакомилась с спасателем собаки, и она мне очень понравилась. Немного тяжеловато, но уже чувствую себя настоящим пожарником. Я сейчас собирался аварийный пожарный извещатель. Сложно было? Да.